З набалелым да старшыні аблвыканкама ў мінулую суботу Мікалай Шарснёў прымаў званкі ад жыхароў Віцебшчыны. На прамую лінію да кіраўніка вобласці звярнуліся каля 20 чалавек. Гордасць вялікай прафсаюзнай сям'і і працоўнай дынастыі Віцебск урачыста адзначыў свята 1 мая. Батутысты рыхтуюцца да першынства Рэспублікі Беларусь, якое прыме Віцебск. Адкрыты абласны турнір вызначыць удзельнікаў каманды. У эфіры «Віцебскі вестнік», у студыі Наталья Байнарович. Вітаю вас. У мінулую суботу старшыня Віцебскага аблвыканкама Мікалай Шарснёў прымаў званкі ад жыхароў Віцебшчыны. На прамую лінію да кіраўніка вобласці звярнуліся каля 20 чалавек. Што хвалюе людзей і як ім дапамагае ўлада, ведае Артур Смалякоў. Орша, Полацк, Верхнядзвінск, Шаркаўшчына, Сяно, званкі з усёй вобласці. На парадку дня праблемы з добраўпарадкаваннем дваровых тэрыторый, закрыццём гандлёвых аб'ектаў, скаргі на працу землеўпарадкавальнай службы, бытавыя з'явы. Але большасць пытанняў да камунальнікаў. Капітальны рамонт дома нумар 44 на праспекце Фрунзе ў Віцебску працягваецца 8 гадоў. Пачаўся ён яшчэ ў 2010-м. Тут замянілі вокны, умацавалі балконы, уцяплілі фасад. Першапачаткова праект прадугледжваў таксама добраўпарадкаванне тэрыторыі і замену інжынерных сетак, але рамонт вёўся так доўга, што нарматыўныя патрабаванні да правядзення работ паспелі змяніцца. 2018 для жыхароў дома на Фрунзе пачаўся з чарговага ўмацавання балконаў, якія жыхары паспелі зашкліць, атрымаўшы на гэта адпаведны дазвол. Цяпер камунальнікі патрабуюць зняць шкло і палохаюць людзей судом, плаціць за які будуць самі жыхары. Решением горосполкома укреплялись эти балконы. Разрешение официально в архитектуре я лично брала. Что сейчас вообще от нас хотят? И таких балконов 8, людям укрепили, люди отстеклили. Сейчас ходят, размахивают бумагами. Это не по проекту, это не по технологии. Простите, что хотят. То есть я должна разобрать свою конструкцию, назад мне ее никто не поставит. Это не лего, которое можно разобрать и собрать. Это деньги. По поводу труб нам уже сказали, в 2016 году вышло постановление министров о том, что это уже делается, в капремонт не входит. Простите, где спали все это время, с 2010 года? Значит, надо разбираться, если балконы сделаны, укреплены, то это действительно какой-то маразм для того, чтобы менять, потому что сделана документация. То есть, конечно, тут жители правы, по стоякам дом старый, их надо менять. Подключайтесь, плюс поручение госконтролю, чтобы они определили, действительно ли потрачены бюджетные деньги там, не так, как должно быть. Пусть разберутся и внесут предложение. И привлечь, найти виновных, безусловно, и привлечь к ответственности. Яшчэ одна папулярная праблема прамых ліній – дрэнныя дарогі. Мікалай Шарснёў ставіць задачу сістэматызаваць рамонт і добраўпарадкаваць прыдарожныя палосы ў рэгіёне. У перспектыве тэхпераўзбраення дарожных службаў і закупка магутных драбілак для перапрацоўкі кустоў і хмызняку. Задача не аднаго дня, а пытанне пад'езду да хаты жыхаркі вёскі Свольна Верхнядзвінскага района трэба вырашаць зараз. Адрамантаваць дарогу жанчына просіць ужо другі год. Праехаць пасля красавіцкіх дождей немагчыма. Речь идет, что три лужи подправьте, засыпьте, приведите в порядок. Абсолютно же объективно. Говорят, до этого там было, вы сами понимаете, сыро и прочее, то вот грязью не будешь сыпать, сейчас подсохло. И раз обещали до 1 мая мы вот эти критические места, где проезд транспорта, подсыпем. Любовь Леоновна, слышали ответ? Я не понял, потому что мешает какой-то... Все, что обещали, будет сделано. Вырашаць падобныя праблемы ўлады ўмеюць. У якасці доказаў падзяка ад жыхара вуліцы 4 індустрыяльнай у Віцебску. Мужчына тэлефанаваў на прамую лінію кіраўніку вобласці з просьбай адрамантаваць дарогу. Пытанне пераадрасавалі старшыні гарвыканкама, і за некалькі дзён сітуацыя змянілася. В течение недели снова сюда посыпали новый асфальтогранулятор и более-менее привели в порядок эту дорогу. И водители, которые вот проезжают по этой дороге, довольны и благодарят руководство за то, что
вовремя и в короткий срок это все сделали. Падводзячы вынік тэлефоннага дыялогу з жыхарамі вобласці, Мікалай Шарснёў нацэліў мясцовыя ўлады на адказнае выкананне сваіх абавязкаў і адзначыў, што пры вырашэнні праблемных пытанняў трэба ліквідаваць прычыны, а не проста наступствы. Артур Смалякоў, Олег Чарняк і Станіслаў Дудзін. Навіны Віцебск. Рознакаляровыя сцягі, шары, цёплае сонечнае надвор'е і усмешкі гараджан. Віцебск адзначыў 1 май. Урачыстыя мерапрыемствы ў гонар чалавека працы прайшлі на плошчы Перамогі. Тут сабраліся прадстаўнікі працоўных калектываў вобласці, працоўнай дынастыі, ветэраны працы і прафсаюзнага руху. Чым запомніцца гэты дзень удзельнікам свята, ведае наш корэспандэнт Тытна Кірыенкава. Дзень працы – свята з больш чым векавой гісторыі. Яго адзначаюць ва ўсім свеце. 1 май заўсёды асацыіруецца з салідарнасцю працоўных у адстойванні сваіх правоў. І вядучая роля ў гэтым належыць прафсаюзам, якія выступаюць за стабільнасць у грамадстве. Вось уже на працягу 100 гадоў прафсаюзы застаюцца вернымі сваёй традыцыі, ушаноўваюць у гэты дзень лепшых працаўнікоў. Меняется жизнь, и сегодня уже надо искать новые формы и новые подходы в праздновании 1 мая. Мы сегодня говорим «достойный труд». Вот, высокая заработная плата, условия, безопасные условия труда, зеленая экономика. Першымі на сцэну падняліся актывісты прафсаюзнага руху, чые імёны занесены на дошку гонору Віцебскага абласнога аб'яднання прафсаюзаў. Сярод узнагароджаных і пераможцы конкурсу прафесійнага майстэрства «Майстар года Віцебшчыны». Гэтага ганаровага звання па выніках мінулага года удастойны 20 лепшых прадстаўнікоў прадпрыемстваў і арганізацый вобласці. Медалём 100 гадоў прафсаюзнаму руху азначаны прафсаюзныя лідары арганізацый. Сярод іх Віктор Теляціцкі, які вось уже на працягу 12 гадоў застаецца бязменным кіраўніком профсоюза Витебского областного кардиологичного центра. Постоянно мы участвуем в областной спартакиаде среди работников. Вот в этом году 2 члена наших заняли первые места. И 6-8 июля примут в республиканской спартакиаде среди работников здравоохранения, будет защищать честь нашей области. Я очень горд этим достижением. Асаблівая гордасць вялікай прафсаюзнай сям'і працоўнай дынастыі. Сярод вядучых фармацэўтаў Віцебска Алена Шчарбак, якая вось уже на працягу 3 десяткаў гадоў застаецца вернай сваёй прафесіі і зараз узначальвае калектыў аптэкі номер 1 горада Віцебска. Яна пайшла па слядах свайго бацькі Анатолія Харанько, імя якога ў спісе вядучых заслужаных работников фармацевтичной галины Беларуси. С детства мы наблюдали, дети, эту работу, связанную с медициной, поэтому старшая сестра моя закончила лечебный факультет медицинского института. Я поступила на фармацевтический факультет, закончила институт. И в настоящее время вся наша жизнь связана с медициной. Свае веды і практычныя парады Алена Анатольевна перадала дачцэ Вользе, якая продолжила працоўную дынастыю дзядулі, бабулі, тёткі і маці. І зараз працуе разом з маці ў адной аптэцы. Работать со своим родителем – это, так сказать, не так просто, как кажется, потому что чувствуешь такой периодически жесткий контроль, то есть тебя контролируют больше других, вот, больше получаешь замечания, ну и заодно закаляешься, становишься лучше. Урачыстая цырымонія ўзнагароджання завяршылася канцэртнай праграмай. На сцэне выступілі самадзейныя і творчыя калектывы горада. Інна Кірыенкава, Александр Прыстаўка, Навіны Віцебск. Да свята працы ў Віцебску абнавілі гарадскую дошку гонару. Сярод лепшых прадпрыемстваў абласнога цэнтра Віцебскае агенцтва па дзяржаўнай рэгістрацыі і зямельным кадастры. Асноўным накірункам дзейнасці прадпрыемства з'яўляецца дзяржаўная рэгістрацыя нерухомай маёмасці, правоў на яе і здзелак з ёй. Акрамя таго, агенцтва аказвае шэраг іншых паслуг. Працуе прыбыткова і рэнтабельна. За мінулы год тут прынялі каля 230 тысяч заяў ад грамадзян і юрыдычных асоб і дасягнулі высокіх вынікаў дзейнасці. З работай агенцтва падрабязней пазнаёмілася наш корэспандэнт Вольга Шмаргун. Вось ён урачысты момант. Дырэктар Віцебскага агенцтва па дзяржаўнай рэгістрацыі і зямельным кадастры атрымлівае пасведчанне аб занясенні на гарадскую дошку гонару з рук старшыні Віцебскага гарвыканкама Віктара Нікалайкіна. Цяпер імянная таблічка прадпрыемства размешчана ў самым цэнтры горада, як прызнанне заслуг і прафесіяналізму усяго калектыву. Организация наша впервые за все эти годы, которая оказывает сферу услуг населению, впервые занесена на доску почета. Хочу выразить огромную благодарность руководству города и области за высокую оценку работы нашего предприятия. На протяжении многих лет предприятие стабильно и эффективно осуществляет свою деятельность в сфере недвижимости, оказывает широкий спектр услуг по различным направлениям. И в 2017 году для предприятия, благодаря слаженной работе коллектива, стал очень успешным
и продуктивно. Выполнены все финансово-экономические показатели. Вся работа агентства направлена на качественное и комфортное обслуживание клиентов. Віцебскае агентство па дзяржрэгістрацыі і зямельным кадастры аказвае шырокі спектр паслуг насельніцтву ў адносінах аб'ектаў нерухомасці. У структуры прадпрыемства 4 філіялы у Глыбокім, Полацку, Оршы і Лепелі і 20 бюро. Спрасціць і паскорыць працэс афармлення дакументаў дапамагаюць сучасныя інфармацыйныя тэхналогіі. Спецыялісты выкарыстоўваюць электронныя базы дадзеных, запісацца на прыём можна праз інтэрнэт. У самім агентстве дзейнічае электронная чарга, а дзяржпошліну за паслуги можно оплатить праз систему АРЫБ. Як вынік, больш за 90% клиентов станоўча оценивают работу агентства. Вклад каждого работника имеет важное значение. Наш коллектив сплоченный, дружный, спортивный. Мы участвуем в республиканских и отраслевых соревнованиях. Мы ставим перед собой цели и стремимся их достичь. Профессионализм, мастерство, быть лучшими – главное критерий работы нашего предприятия. Віцебскае агентство па дзяржрэгістрацыі і зямельным кадастры працуе рэнтабельна і прыбыткова. Штогод павялічвае выручку ад рэалізацыі. За 2017 год аб'ём выкананых работ склаў 307 тысяч рублёў і ў параўнанні з мінулым годам прырос на трэць. Заробленыя сродкі прадпрыемства накіроўвае ў тым ліку на ўмацаванне матэрыяльна-тэхнічнай базы, рамонт памяшканняў, набыццё сучаснага абсталявання, абнаўлення аўтапарку. Увеличивается выручка от реализации, обеспечивается снижение уровня затрат на 1 рубль выполняемых работ, оказываемых услуг. Текущая прибыль расходуется на стимулирующие выплаты работникам предприятия в соответствии с коллективным договором. Растет среднемесячная заработная плата работников. За период январь-декабрь 2017 года она составила 927 рублей. В 2017 году план по инвестициям выполнен на 175,3% и составил 156 тысяч рублей. Сёлета Віцебскае агентство па дзяржрэгістрацыі і зямельным кадастры плануе пашырыць аб'ёмы рэалізацыі, у тым ліку за кошт развіцця новых паслуг. Вольга Жмаргун, Александр Прыстаўка, навіны, Віцебск. 2 сярэбраныя ўзнагароды заваявалі віцебскія атлеты на этапе Кубка свету па скачках на батуце, які прайшоў у Італіі. У спаборніцтвах мужчын другі вынік паказаў Олег Рабцаў. У сінхронных выступленнях у жанчын другое месца заваявалі Ганна Ганчарова і Марыя Махарынская. А тым часам падрастаючая змена зоркам батута сабралася на адкрытым першынстве вобласці. У абласны цэнтр прыехалі больш за 100 спартсменаў з Магілёва і Віцебска. Батутысты рыхтаваліся да першынства Рэспублікі Беларусь, якое таксама праз 2 тыдні прыме горад над Двіной. Якія праграмы падрыхтавалі атлеты да рэспубліканскіх стартаў, ведае і наша здымачная група. У выпусках новин нашей программы мы уже рассказывали об поспяховом выступлении сборной Беларуси на чемпионате и першинстве Европы у Баку. Зараз пришел час устрэцца з трыумфатарамі спаборніцтваў. І гэта недарослыя батутысты. Яны ў гэты час выступали на этапе Кубка свету ў Італіі. Момант славы наступил для наших юниоров, якія просто апанавалі вышэйшую прыступку гонору на турніры ў Азербайджане. З залатымі медалями у командных, индивидуальных и синхронных скачках на радзіму вярнуліся Александра Сталярова, Екатерина Яршова, Себастьян Станкевич, Андрей Буйлоў и Микита Фоменко. Юные витебские батутысты смогли обойти таких мощных соперников, как команды из России и Португалии, и спыняться на досягнутом не собираются. Я рассчитывала, что буду стоять в призах, но не сильно на первое место, но просто что знала, что на пьедестале. А так получилось первое. В конце осени у нас будет первенство мира в Санкт-Петербурге, где надо стараться завоевывать медали. Я буду прыгать индивидуал и синхрон. Будем, наверное, делать новую программу. Тем часом набирала обороты першинство Витебской области по скачках на батуте. Больше за 100 спортсменов у 2 узростовых группах упершыню демонстрировали строгим суддям свои новые программы. Для одних батутистов это была возможность повысить свой спортивный разряд. Для іншых спаборніцтвы стали этапом подготовки до першинства Беларуси. Цель этих соревнований – предварительный просмотр перед первенством Беларуси 2000-2005 годов рождения, которые пройдут 10-12 мая в городе Витебске. Также еще один предварительный просмотр перед первенством Беларуси 2006 года рождения и младше, который состоится в городе Вилейка. На гэты раз ідэальна выканаць свае новыя праграмы мала ў каго атрымалася, але час на выпраўленне памылак ёсць. Як мінімум яшчэ на працягу тыдня спартсмены змогуць шліфаваць свае выступленні. Сергей Мисурагин, Станислав Дудин, Навіны, Витебск. Выпуск навін на гэтым завершаны. Я з вами развітваюся. Дзякую за ўвагу і да сустрэчы.
У ближайшие сутки по области чакаецца пераменная воблачнасць, ночью пераважна без ападкаў, днём месцамі кароткачасовыя дажджы, навальніцы, раніцай у асобных раёнах слабы туман. Ветер паўночна-ўсходні з пераходам на паўднёва-ўсходні 3,8, пры навальніцы парывы да 14 метраў за секунду. Тэмпература паветра ноччу +7, +12, днём +22-27. У Віцебску пераменная воблачнасць, ноччу без ападкаў, днём магчымы кароткачасовы дождж, навальніца. Ветер паўднёва-ўсходні 3,8, пры навальніцы парывы до 14 метров за секунду. Температура паветра ночью +8-10, днем +22-24.